2018 год обвешчаны в нашей краіне годом малой радзімы. І мы працягваем нашу праграму песні, якая была выканана легендарным гуртам песняры упершыню 37 гадоў назад. Але настолькі вялікае магнетычнае абаянне геніальнага тэксту і музыкі, што выканаўцы ўсіх узростаў мараць дакрануцца да гэтага культавага твору. Музыка Ігора Лученка, словы Алеся Ставера. Жураўлі на Палесе ляцяць. Салістка Рачыцкая Анастасія. І яшчэ адзін несталеючы музычны хіт упрыгожвае сённяшнюю праграму. Арыгіналу гэтага твора амаль паўстагоддзя. Вядома, для музыкі гэта зусім трохі, бо сапраўдныя каштоўнасці не маюць узросту. Спадзяемся, ваш настой стане лепш, а фарбы жыцця ярчэй. З рэпертуару гурта Shocking Blue «Венус».
дазвольце падзякаваць вам за ўвагу і пажадаць вам заўсёды добрага настрою. До новых сустрэч! Спасибо большое. Весь оркестр, спасибо огромное. Я думаю, что сегодня, во всяком случае, зрители понравились.